Іван Сергеевич Радзівілка, які яшчэ не так даўно жыў у вёсцы Дайнава Вялікая Воложенскага района, пра сваю маладосць, непаленую вайной, расказваў неахвотна. Найчасцей аднекваўся: «А што там цікавага? Забіваюць адзін аднаго». «Ты, тата, пэўна ж нікога не забіў», – дапытваліся дзеці, бо не маглі ўявіць, што бацька заўсёды такі добры, ураўнаважаны, мог прычыніць боль іншаму чалавеку, хай сабе і ворагу. Стары ветэран хмурнеў і адказваў: «Я служыў у супрацьтанкавай артылерыі, бачыў, як нашы снарады падбіваюць варожыя танкі. Па людзях страляць не даводзілася». Яму было 17, калі ўпершыню ўбачыў, як адзін чалавек забівае другога, без усялякай прычыны, проста таму, што ў руках зараджаны аўтамат, і можна стрэліць у таго, хто не падабаецца. Той нябожчык, забіты фашыстам, будзе сніцца Івану не адзін месяц.